І сталася ў тыя дні, выйшаў ад Цэзара Аўгуста загад, каб перапісаць увесь свет. Гэты перапіс быў першы і зроблены за гаспадарання Квірына ў Сірыі. І ішлі ўсе запісвацца, кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Язэп з Галілеі, з горада Назарэта, у Юдэю, у горад Давідаў, які называўся Бэтлегем, таму што быў з дому і роду Давідавага, каб запісацца разам з Марыяй, заручанай яму жонкаю, якая была цяжарная. І сталася, калі там былі, прыйшоў час нарадзіць ёй. І нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго ў пялёнкі і паклала ў яслі, бо не было для іх месца ў заездзе. У той ваколіцы былі пастухі, якія пільнавалі і вартавалі ўначы пры сваім статку. І паўстаў перад імі анёл Господаў, і слава Господа асвяціла іх, і яны вельмі спалохаліся. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, вось абвяшчаю вам радасць вялікую, якая будзе ўсім людзям. Сёння нарадзіўся вам у горадзе Давідавым збаўца, які ёсць Хрыстос Господ. І вось вам знак. Знойдзеце дзіцятка, спавітае ў пялёнкі і пакладзенае ў яслях». Ды раптам за анёлам з'явілася мноства войска нябеснага, славячы Бога і кажучы: «Слава на вышынях Богу і на зямлі супакой людзям добрай волі». І сталася, як анёлы ўзняліся ад іх у неба, пастухі казалі адзін аднаму: «Хадземце ў Бэтлегем і пабачым, што там сталася, пра што паведаміў нам Господ». І пайшлі, спяшаючыся ў Бэтлегем, і знайшлі Марыю і Язэпа і дзіця, што было пакладзена ў яслях. А ўбачыўшы, паведамілі пра слова, якое ім было сказана пра дзіця гэтае. І ўсе, што чулі, дзівіліся таму, што ім расказалі пастухі. Марыя ж захоўвала ўсе гэтыя словы, складаючы ў сэрцы сваім. І вярнуліся пастухі, славячы і хвалячы Бога за ўсё, што чулі і бачылі, як ім было сказана.